А от зараз нас, ми бачимо, приймало в прямому ефірі. Нас зараз вінцять з подарства і ми поїдемо в соціальному таксі. Выключи зараз. Выключаем аппаратуру, я еще раз повторяю. Зараз виключимо. Выполняем законные требования. Законні требування. Выключаем. Так вона виключена. Вона виключена. Ну, все, вони Все вирубили. нормально, уважаемые. Ми-то себе якраз таки нормально поводимо. Мяне зваць Зміцер Міцкевіч. Я працую на Белсаце практычна 3 гады, не так-то і даўно. У прынцыпе, я быў гатовы да працы ў незалежным СМІ і даволі добра уяўляў сабе, што гэта значыць быць недзяржаўным журналістам у Беларусі. Маё знаёмства з ребятамі з ОМОНу, ды і агулам міліцыяй адбылося яшчэ ў часы майго каляфутбольнага юнацтва. Ужо тады я даведаўся, якім можа быць абыходжанне з тымі катэгорыямі насельніцтва, якія ўлады чамусьці лічаць пагрозаю для сваёй стабільнасці. Таму журналісцкай дзейнасці мяне не здзіўлялі ўжо ні затрыманні, ні пратаколы, ні абразы, ні агулам, так бы мовіць, альтэрнатыўнае разуменне законаў нашай міліцыі. Але зараз размова пойдзе пра маіх калег, якім давялося і даводзіцца сутыкацца з пераследам за сваю журналісцкую працу. Мы пагаворым з тымі, хто, нягледзячы ні на што, працягвае рабіць кантэнт без цэнзуры, які асабліва важны тут і цяпер. Я журналист. І спинили супрацовники ДАІ. Мы ў Магілёве. Можна сказаць, што менавіта тут і пачалося сёлетняе гарачае палітычнае лета. Што праўда, пачалося 6 мая, калі ў Магілёўскім раёне затрымалі Сергея Ціхановскага, пасля чаго мясцовыя жыхары стыхійна сабраліся на акцыю ў ягоную падтрымку для ізалятара часовага ўтрымання. Гэтыя падзеі, як і шматлікія іншыя, асвятлялі ў тым ліку нашыя калегі Аліна Скрабунова і Міхась Аршынскі, чыя дзейнасць, ну, канешне ж, ніяк не застаецца без увагі нашай цудоўнай міліцыі. То бок атрымліваецца, вось апошні раз тебе затрымлівалі вот на гэтым самым месцы. Спочатку мне привезли у Ленинский раус, где склали на меня протокол, уже по 23-34 удел у несанкцыянаваным мерапрыемстве, і пасля адвезлі ў ізалятар. Цікавы гэта быў вопыт, улічваючы тое, што не вельмі прыемныя ўспаміны ўзнікаюць, бо там былі вельмі кепскія умовы. Вельмі моцна ўключылі радыё, да, і проста, ну, цярпець гэта было немагчыма. Калі ты рабіў берушы вушы, да, калі ты зачыняў вушы рукамі і накрываўся адзеялам, то ўсё адно заставаліся вібрацыі, якія дахадзілі нават праз гэта ўсё. І гэта, ну, быў вельмі такі цяжкі вопыт, такі жыццёвы. Вось, але, ну, пасля гэтага ўжо больш-менш... А колькі гэта працягвалася? Это працягвалася каля 2 дзён, то бок з 6 ранку до 22 вечара. Ну, конечно, быў час і на прагулкі, то бок, в прынцыпе, я неяк вытрымаў. Прывядзі проста які-небудзь прыклад найбольш кур'ёзнай тваёй камунікацыі з праваахоўнымі органамі. Ну, самае цікавае затрыманне было по 22:09, калі яны нават самі не чакалі, што я возьму, включу стрым і зраблю гэты стрым на YouTube свой. І ў мяне нават была даволі вялікая колькасць, я нават не чакаў, што столькі людзей будуць глядзець. І яны самі не ведалі, што рабіць. Досыць камічны момант атрымаўся. Я потым сфотаграфаваўся з ментом. І яны ніяк не рэагавалі? Яны проста не ведалі, як рэагаваць. Проста яны не чакалі такого. А на якім моманце стрым-то абарваўся? Ну вось, калі мы ўжо прыехалі, выйшлі з машыны, ну, Михаил Вадимович, ўсё ўжо скончваеце. Ну, я, окей, все, до пабачэння, я завершаю стрым. Гісторыя з арыштам Міхася Аршынскага шмат чым паказальная. Гэта практычна тая ж самая сітуацыя, у якую трапіў Сергей Ціхановскі. Цябе затрымліваюць, даюць некалькі пратаколаў, а неважна па якіх справах, і змяшчаюць пад адміністратыўны арышт. Пасля адбыцця часткі пакарання цябе адпускаюць. Здавалася б, варта радавацца, але якраз наадварот, бо неадбытая частка тэрміну нікуды не дзяваецца, а вісіць над табой дамоклавым мячом. То бок фактычна цябе ў любы момант могуць зноў арыштаваць без ніякай на тое прычыны. Вось гэта і з'яўляецца мэтай.
Як ты себе адчуваў, калі даведаўся, што твайго брата затрымалі і арыштавалі? Я волновался за него, как он там. Но я подумал, что он знал, на что шел. Был к этому, наверное, готов морально как-то. Меня попросили почти сразу там передать ему передачку, потому что, у него, по сути, ничего не было. Я как близкий родственник могу это сделать проще. Носил ему туда передачки. Что-то просили передать, что-то от себя тоже передавал. А ты ганарышся тым, што твой брат робіць? Я считаю, что он делает правильное дело. Старается говорить правду. Потому что правда важна. Нельзя все время во лжи жить. Слухай, ты з якога часу на Белсаце працуеш? У другой половине 2009 года я опинився на перших курсах. Фактично взяв упершиню там у руки камеру і почав вчитися. Мой батько вельми давно вже працював на телебаченні, ще на Могилевському. У його вельми великий дар, який є, не вучыўшыся нідзе гэтаму мастацтву, ён адчуваў карцінку, ён меў выбудаваць так кадр і знайсці настолькі незвыклы ракурс. Я разумею, што такога мастацтва я нідзе не бачыў. Я скончыў навучацца і кажу: слухай, я ж ведаю, што у тебе там нешта ёсць, там ты з тэлебачаннем, да, нейкі праект новы. Я кажу: дай мне шанец паспрабаваць проста, можа у мяне атрымаецца нешта з гэтага. І такім чынам ён проста даў магчымасць паехаць упершыню на гэтыя курсы, і там у мяне ўжо атрымалася зарэкамендаваць сябе. Ты бачыш нейкі уплыў журналістыкі на нашу навакольную рэальнасць? Безумоўна, так, бо калі ты прыходзіш па тэме нейкай сацыялкі да чалавека, і яны кажуць, што дзякуй, што хоць вы прыйшлі, бо ніхто больш вас не прыйшоў. Ты звяртаешся да людзей, ты паказваеш іх праблему, і частка грамадства бачыць гэта ў інтэрнэце. Чаму ўлада якраз такі так звяртае ўвагу і так цісне на журналістаў і на блогераў, увогуле на тых, хто выдае незалежную інфармацыю? Бо іх глядзяць людзі, бо дзяржаўнае тэлебачанне перасталі глядзець, і яны засталіся ў мінулым стагоддзі, і ім трэба нечым адказваць, і яны адказваюць рэпрэсіямі. І гэта адзінае, бадай, што яны зараз могуць зрабіць. І нават у гэтыя выбары мы бачым тое, што шмат медыйных асобаў уже звяртаюцца да грамадства, паказваюць, што яны не згодны з гэтай лініяй дзяржавы, якая гэтай машынай рэпрэсіі. Побач са мной стаіць Аліна Скрабунова. Яна працуе на Белсаце ўжо больш за 10 гадоў. Прывітанне, Аліна. Прывітанне. Яна зрабіла сюжэтаў пра Магілёў проста незлічоную колькасць і ведае пра гэты горад дакладна ўсё. А летась яе на ўсю краіну праславіў дэпутат мясцовы Ігар Марзалюк. Раскажы, калі ласка, пра гэту гісторыю. Там все было вельмі проста. З падачы Ігара Марзалюка на дзяржаўным тэлебачанні з'явіўся сюжэт, як нібыта група Белсату ўрываецца на перадвыбарчы ўчастак і ладзіць там дэбош. Канешне, ўсё гэта хлусня, і мы паводзілі сябе прафесійна, а вось як паводзіў сябе Ігар Марзалюк, можна паглядзець у нашым відэо, якое знялі мы самі на гэтым участку. У вас нема акредитації. Вот вони починають знімати і роблять провокацію. Я на вас буду подавати у міліцію. Просто-напросто. Вот і все. І вось тады Ігар Марзалюк назваў нашых калег псеўдажурналістамі, а наш тэлеканал псеўдаканалам. Ну і вось такія адносіны складваюцца часам у нас з прадстаўнікамі дзяржаўных структур. Зараз мы пра гэта з Алінай і паразмаўляем.
Даішнікі могуць проста спыніць дзе заўгодна, яны ведаюць мою машыну. І аднойчы мяне спынілі на ўездзе ў Магілёў, таму што ў іх выходзіў тэрмін справы чарговы 22.9. Ім вельмі так тэрмінова было трэба мяне даставіць у РАУС, што яны паставілі даішніка, які проста прыдумаў казку пра нібыта месячнік выяўлення кіроўцаў у нецвярозым стане. Меня пад гэтым прычыны спынілі. Конечно ж, не спраўджвалі, у якім я стане, у цвярозым ці не цвярозым, просто забралі мои документы і ўжо вярнулі іх разам з позвай у РАУС. Там заставалася каля 5 дзён, каб выйшаў тэрмін гэтай справы. А які ўвогуле самы кур'ёзны выпадак цябе затрымання міліцыянтамі? Давай я табе раскажу просто апошнюю. Значыць, мы з'язджалі на выходныя. Мы з'язджалі ў адпачынак на цягніках. Менты просто прыйшлі на перон праважаць нас. Для гэтага яны прыгналі брыгаду. Адзін быў у штатскім, ён як бы паведамляў вось ты і ты там з Карбунова. Да, іншы быў з дазорам, ён всю гэту сітуацыю здымаў. І два другіх яны былі з тэчкамі, у которых былі дакументы з нашымі справамі і з позвамі. Яны былі з Чавус. Гэта нармальна прыехаць на перон у Магілёў пад поезд. Нет, каб прыйсці да мяне, ну там за гадзіну, за некалькі, каб паспець все скласці. Нет, пад поезд. Прыйсці на перон у такой вялікай кампаніі 4 асобы і нічога не зрабіць. І нават кветкі не падарылі. І нават не дапамагчы сумкі ў цягнік занесці, разумееш? Вельмі дрэнна. І ўся гэтая кампанія, яна вярнулася яшчэ другі раз, калі мы ўжо вярнуліся ў Магілёў, яна нас сустракала ў 5 раніцы на пероне, каб даць мне позву. Слухай, на цябе вось гэты ціск, які ўплыў аказвае? Кожны раз гэта стрэс, таму што цябе могуць затрымаць, не проста спыніць, каб там праверыць нешта, а проста ты ніколі не ведаеш, што ім ад цябе патрэбна. Ну, толькі здагадваешся, да? Конечно, я прызвычаілася, я разлічаю, вось, калі гэта стаяць па мяне ці не па мяне. Там разлічаю людзей у штатскім вельмі добра, усіх іх вельмі адразу бачу, што ім трэба. Слухай, акрамя штрафаў яшчэ нейкі ціск на цябе быў? Значыць, як яны робяць? Міліцыянты прыходзяць у твой дом, дзе ты жывеш, і пачынаюць абыходзіць усіх суседзяў пад рознымі предлогамі. І, карацей, не кожны раз яны нават у форме. Яны могуць прадставіцца, што вот мы просто знаёмыя Аліны, скажыце, ці добры яна чалавек, яна ў нас папрасіла там грошы пазычыць. І мы думаем, пазычаць яе грошы ці не пазычаць. Ці іншы выпадак, калі яны прыходзяць сапраўды ў форме і прадстаўляюцца, хто яны, што яны, і пачынае таксама гутарку з суседзямі пра тое, а хто тут жыве. І пасля міліцыянты кажуць нешта накшталт: а вы ведаеце, што гэта незаконная журналістка? І вось як так можна казаць, што за тэрмін такі незаконная журналістка? То бок міліцыянт сам не разабраўся, што ён, якую справу ён вядзе. Гэта табе суседзі далажылі? Так, я гэта ведаю проста ад суседзяў. Ці не ўзнікае ў цябе часам жадання ўсё кінуць і проста жыць спакойным жыццём, знайсці звычайную працу з 9 до 5 і ніколі не сустракацца з гэтымі міліцыянтамі і не перажываць за то, дзе цябе в наступны раз спыняць даішнікі, каб выдаць нейкі бессэнсоўны пратакол? Ну, я не одна такая, скажем так. Вось, я ўспрымаю гэта як звычайную працу. Я просто ведаю, што я нічога не парушаю, я ўпэўнена ў сваіх дзеяннях, у тым, што я раблю, як я гэта раблю і навошта я гэта раблю. Таму я не адчуваю ніякай небяспекі, ў прынцыпе, пакуль што. Да гэтых сітуацый я гатова, наколькі я магу сабе ўявіць. Я спадзяюся, і ўся наша Беларусь, в прынцыпе, спадзяецца, што сітуацыя зменіцца. Яна не можа столькі часу не мяняцца. Конечно, мы ўсе чакаем больш вольнай Беларусі, больш свабоднай, каб ёй сапраўды была свабода слова і свабода выказвання для ўсіх. З прычыны адсутнасці акрэдытацыі журналістаў Белсата могуць прыцягваць да адказнасці не толькі па артыкуле 22.9. Бывае, што нашых калегаў, якія асвятляюць масавыя пратэстныя акцыі, міліцыя проста лічыць удзельнікамі гэтых самых акцыяў і пасля можа нават змяшаць пад адміністратыўны арышт па абвінавачанню, так бы мовіць, ва ўдзеле ў несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве. Вось тут, у суде Глыбоцкага раёна, 11 мая сёлета з метра Лупача асудзілі на 10
10 сутак арышту за асвятленне сустрэчы Сергея Ціхановскага з мясцовымі жыхарамі. Мяне судзілі па 2 адміністрацыйных справах. Гэта была першая, адна з іх па 22,9. Там мне далі 45 базовых штрафу, а другая частка это менавіта за этой, як яны казалі, за несанкцыянаваны пікет. Ну і тут мне далі 10 сотняў. Ну і мы адразу пашлі, мне неяк стала дрэнна, а жонка прывезла, ўжо была гэты апарат. Мы прямо у судзе памерылі ціск, ну і там вызвалі хуткую. Хуткая прыехала, сказала, што будзем цябе забіраць у лекарню. Ну мы паехалі. Што цікава, хуткая ехала без мігалак, а ззаду ехалі міліцыянты, яны з мігалкай уключаны ехалі. Амаль 2 сотняў я ў рэанімацыі правёў. Ну і мне потым сказалі, што трэба яшчэ тыдзень паляжаць у тэрапіі. Ну, але тут адзін знаёмы ўрач сказаў мне, што табе лепш будзе ў ізалятары, чым тут, таму што ў нас ляжаць з каранавірусам і ты можаш заразіцца. Тады як быў суд і это зрабілася яму даўленне падскочыла. Сказалі, што надо ложиться ў рэанімацыю. Тоже мне крепко было блага, переживала, але уже даже мне не так было страшно, як бы сказать, что надо было изолятору ему. Я даже не могла даже подумать, что я именно на суде осудить его на 10 этих суток. Я думала, что будет штраф. Или в крайнем случае, что хотя бы 3 суток не более. Глыбокая, так бы мовіць, вотчына нашага калегі з Дмітра Лупача. Быць незалежным журналістам у невялікім мястэчку справа асаблівая. Ты заўжды на відавоку, лічы мясцовае селебрыці. Але гэта значыць не толькі тое, што да цябе пастаянна будуць падыходзіць з пытаннямі што там чуваць, ці прасіць пракаментаваць апошнія навіны. Гэта таксама стварае вельмі зручныя ўмовы для любога ціску мясцовых уладаў на свабодны голас, асабліва, калі ён указвае на ўсе хібы лакальнага кіраўніцтва. Зараз мы стаім ля былога будынку суда вашага мясцовага, як я разумею. Што тут цяпер адбываецца і куды суд дзеўся? Зараз тут парафіяльны дом, які касцёлу належыць. Таму што ён некалі быў забраны ў свой час пасля вайны ў касцёла, таму вярнулі. А суд збудавалі ў нас, у параўнанні з гэтым, які тут стаіць, то там, можа, у 8 разоў большы. Там вельмі вялікі будынак. І, што цікава, там мелася быць у нас аўтастанцыя. На аўтастанцыю грошай не знайшлі, але вось на суд знайшлі, яго збудавалі за рэкордны тэрмін за 9 месяцаў. 8 раніцай я папрасіла Вольга Старасціна зрабіць апытанку для суб'ектыва. І мы з калегам пайшлі, зрабілі апытанку і прыйшлі ўжо яе скінуць сюды. І я ўбачыў, што ў мяне ёсць непрыняты званок ад міліцыянта, які звычайна, это Сергей Цырбан, які звычайна складае на мяне пратаколы. Так, пачакай, то бок атрымліваецца, гэта ў цябе тут ёсць свой асабісты міліцыянт, так? Так, у глыбокім, так. Это адзін раз толькі быў не ён, можа, быў дзе заняты, а так пастаянна ён. Калі пачыналі маё знаёмства, ён быў капітанам, зараз ужо майор. Я яшчэ яму так прыкалоўся, што, магчыма, і мая там заслуга ёсць. На табе кар'еру зрабіў. Так. Ён намеснік начальніка аддзела аховы правапарадку і прафілактыкі правапарушэнняў. Звычайна ён займаецца там выдача дазволаў на зброю, такое. І чамусьці вось ён яму паручаюць. І мне было такое ўражанне, што на пачатку яму это нават задавальненне даставляла, вось ён так. Хаця апошнія разы, мне здаецца, ўсё ж стаўленне трохі змянілася ў лепшы бок, у яго да мяне, магчыма. А людзі сталі пазнаваць на вуліцы і часта вельмі падыходзяць, і вось і сёння раніцай я стаяў, ждаў маршрутку, падходзяць, дзякуюць за працу і выказваюць падтрымку. Вядома, што і для ўладаў, і для людзей, калі ты займаешся незалежны журналіст, это ўсё роўна БНФаўцы, это апазіцыя. І ўсё часта пытаюцца, калі тут улада ў нас зменіцца. Ці праўда кажуць, што ўжо там канцу года не будзе Лукашэнкі. Такое пытаюцца. Людзей менавіта дастала не столькі тое, што
там заробкі малыя ці што, бо ўзровень жыцця яшчэ ў нас так не ўпаў. Але менавіта дастала тое хамскае стаўленне, дзе цябе нідзе не лічыць за чалавека. Бо яшчэ калі я журналіст, мяне ведаюць, ну, да мяне ставяцца, скажу, що нармалёва, і там такого хамства я на сабе не адчуваю, але да людзей ставяцца вельмі дрэнна. Што ты адчуваеш, калі да цябе так людзі звяртаюцца, вот проста і кажуць табе гэтыя словы падзякі? Ну і я ўдзячны людзям, тут прыехалі, нават прыходили незнаёмыя людзі і нават падтрымку фінансавую выказвалі пасля таго, як я вызваліўся. Мы ў пасёлку Перамога, адразу ж пад Гомлем. Тут жыве наша калега Ларыса Шчыракова, якая працуе на Белсаце практычна ад самага моманту заснавання каналу. Колькі за гэты час ёй давялося перажыць ціску з боку сілавікоў, ну нікому не пазычыш. Колькасць затрыманняў, штрафаў, пратаколаў проста незлічоная. Аднак і ў такой сітуацыі у нас заўжды былі, ёсць і будуць класныя матэрыялы з гэтых мясцінаў. Менавіта дзякуючы такім людзям, як Ларыса. Атрымліваецца, гэта вось на гэтым самым месцы цябе ў нейкія важныя для твоей журналісцкай працы дні чакаюць супрацоўнікі нашай цудоўнай міліцыі, так? Ну, атрымліваецца, альбо тут, 7 чэрвеня стаялі тут, напрыклад, і 7 чэрвеня гэта былі машыны, такія так званыя кнопачнікі типа Ахова, а ўжо 19 чэрвеня яны стаялі на цывільных машынах. То есть стаіць тут одна машына, другая машына, вот так было 7 чэрвеня, яны патрулировали суседнія вуліцы, каб я не уцякла там праз гароды суседзей. В такіх выпадках, ну, можна не начаваць дома, альбо можна вельмі рана з'ехаць з дому, тому што яны прям не рана-рана, не о 7 раніцы, а ну там за 4 гадзіны, напрыклад, яны з'яўляюцца пад вокнамі. То бок можна не ночыць, можна раней з'ехаць, можна тупо сядзець дома, і ты сядзіш, а яны тебе пільнуюць. І пільнуюць столькі, колькі доўжыцца той стрым, тая акцыя, якую ты мелася асвятляць. Наступны варыянт, ты выходзіш, а на тебе затрымліваюць, прыдумляюць якую-небудзь прычыну і затрымліваюць тебе, і ты ўжо сядзіш разам з імі ў раусе. А па якіх прычынах тебе затрымлівалі? Вось што табе казалі звычайна? Слухайце, ну апошняе затрыманне, значыцца, было так. Я уцякла на таксоўцы, і праз 1,5 кілометры нас супынілі даішнікі. Даішнік падышоў да кіроўцы, праверыў дакументы. Потым он так паварочваецца: а у вас яшчэ пасажыры нейкія? Падыходзяць да мяне і кажа: а як ваше прозвішча? Я говорю: Шчыракова Лариса Фёдоровна. Ой, Шчыракова Лариса Фёдоровна, да у нас же для вас ёсць позва адміністрацыйна. Вам же ж трэба вось прямо ў гэты час знаходзіцца у нас у раусе. Ну, то есть разыгрываецца такая камедыя, вось. Ну, сосед случайно позвонил, вот, и говорит, что Лору обложили менты со всех сторон. А потом уже поступила позже информация, что она у розыска. Ее похитили. Состояние для родителей не лучшее. Не лучшее, это ужасно. Вот, потому что это переживание известно. Конечно, и плакали тут, и что тут не было. Сели на телефон, я давай шукать, где же она делась. Человек пропал. Это как? И плакали, и все. Ну, потом я уже набрала силы, и давай искать ее по 102. Ну и начала обзванивать, и потом уже мне сказали: звоните в сельскую милицию. Ну, потом мы уже позвонили в сельскую милицию, тогда и малы плакал, где моя мама делась. Ну, тут, короче говоря, все плакали. Ну, а потом уже в милиции сказали: не волнуйтесь, с ею все в порядке, ее никто не трогает, она в хорошем состоянии, в хорошем расположении, она находится у нас. Я говорю: когда вы ее отпустите, мы вам тогда позвоним. Но мне же не сидится, все надо, на чего не звонят, я через некоторое время опять звоню. Ну и так разов 5 позвонила, и они потом сказали, что мы ее отпустим. А я уже на деда: едь туды. Хата, собака, детенок звонит. Машина на улице. Машина на улице, все ж кинуто. Ну как же, это же все добыто трудом. Ну и папа туда поехал. Он поехал, и через некоторое время она пришла. Дзеля таго, каб не патрапіць у рукі нашай міліцыі, часам даводзіцца прымяняць даволі нестандартныя хады. Вось, напрыклад, за маёй спінаю
плот, праз які часам Ларысе Шчыраковай даводзіцца сыходзіць з уласнага падворку. Зараз давайте праверым, наколькі гэта зручна. Трэба ўскочыць, залезці, подцягнуцца на руках і ўжо пасля толькі пералазіць. Не самая простая задача. Вось за всю твою журналісцкую працу гэта самы цяжкі перыяд? Не, вот, ну, для мяне было вельмі складаных это 17-18 год, потому что пераслед был вельмі моцны. Вот калі улады пабачылі, як мы эфектыўна працуем на гэтых стрімах, калі мы асвятлялі дармаедскія пратэсты, тады было просто агонь з усіх батарей, што называецца. Яны выкарыстоўвалі просто все, што можна было, вот толькі што дустам не травілі. Гэта і міліцэйскі пераслед, і судовы пераслед, гэта і псіхалагічны ціск, там у рознай форме ён праяўляўся, конечно. І все скончылася тым, што я просто, калі я прыйшла ўжо ў 18 годзе на апошні суд, у меня была не то, что это тревожность была, а вот такое просто, ну, стрессовый такі стан. Ну все, я сабе сказала, все, это апошні суд. Трэба просто перадых псіхалагічны, інакш просто з'едзе дах. І я наогул месяц не працавала, месяц нават з нечым, потому что просто мне трэба была реабілітацыя, мне трэба было аднавіць псіхіку, мне трэба была дапамога псіхатэрапеўта. У меня уже были парушэння сна, просто зацкавалі, правда, потому что тут і пагражалі дзіцёнка адабраць, і тыя суды ўвечныя. Падчас ператрусу забралі камп'ютар, там былі нью-фоткі, і яны іх увесь час ставілі, там рассылалі маім знаёмым, там однокласнікі нават зламалі мае аднакласнікі і нью-фоткі ставілі мае ад майго імя. Які гэта год? Это был 11-й год. І все, і гэтыя фоткі яны уже куды так і не посцілі, са знаёмстваў. Яны ліставаліся з мужчынамі ад майго імя, ну, в сэнсе перапісваліся, там дамаўляліся, а потым гэтыя мужчыны мне тэлефанавалі. Што дае табе сілы не спыніцца і не сказаць сабе: «Все, мне гэта надакучыла, я хачу просто спакойна пажыць». Слухайте, журналіст Белсата — гэта не просто журналіст. Гэта і Белсат — гэта не просто СМІ. Гэта СМІ, якое мае на мэце просто спрычыніцца да пабудовы дэмакратычнага грамадства ў гэтай краіне. І я прыйшла ў журналістыку з актывізма, і, конечно, просто, ну, я хачу, каб у гэтай краіне была дэмакратыя, былі дэмакратычныя інстытуты, паважаліся правы чалавека, ну, людзі жылі заможна, не толькі для сябе. Забітыя і забытыя. Так называецца грамадзянская кампанія, ініцыяваная Ларысай Шчыраковай. Вось тут, у Бутулінскім лесе, гэта некалькі кіламетраў ад Гомля, напрыканцы 30-х гадоў мінулага стагоддзя камуністычны рэжым знішчыў тысячы нашых суайчыннікаў. Цяперашнія ўлады не прызнаюць гэтых злачынстваў сваіх савецкіх папярэднікаў, замоўчваючы такія факты. Аднак, дзякуючы намаганням грамадзянскай супольнасці, цяпер тут паўстае народны мемарыял. Дзеля ўшанавання памяці дзесяткаў тысяч невінна забітых людзей просто насамрэч было вельмі мала зроблена. Ну, паставілі некалькі крыжоў, ну, камень прывезлі, прыязджаем сюды на дзяды, але гэтага мала. Слухай, наколькі для цябе гэта асабістая гісторыя? У тваёй сям'і хто-небудзь быў рэпрэсаваны? Да, у мяне вось мамін дзед, вёска Грыдні, Нараўлянскі раён, ён быў рэпрэсаваны. На яго напісалі там нейкі данос, яго абвінавацілі 58-й артыкул палітычны, яго абвінавацілі ў антысавецкай прапагандзе, ці як это, агітацыя, прапаганда. То есть што-то там чалавек ляпнуў, на яго данеслі, і ўсё. І больш, і чалавека няма. На твоё меркаванне, чаму ўлады так рэагуюць? Здаецца, гэта ж не такая вялікая праблема зрабіць тут мемарыял, гэта ж не каштуе мільёнаў долараў. Ну, таму што яны сябе лічаць спадкаемцамі савецкай улады, камуністычнай улады. Ну, натуральна, што яны не будуць, яны не зацікаўлены ў абнародаванні злачынстваў савецкай улады. Таму што это спадкаемцы камуністычных катаў, камуністычнага рэжыму. Всё.
Я не ведаю, чым асабіста для мяне скончыцца гэты рэпартаж. Абсалютна магчыма, што на наступны дзень пасля таго, як вы ўбачыце гэтыя кадры, мне патэляць з нейкага ўпраўлення ўнутраных спраў і паведамяць, што ў дачыненні да мяне распачатая справа аб адміністратыўным правапарушэнні па артыкуле 22.9. Але ж ведаеце, все-таки галоўнае гэта ваша падтрымка, словы ўдзячнасці нашых гледачоў. Вы выказваеце нам словы падтрымкі на вуліцах, пішаце ў сеціве, ды ўрэшце рэшт, проста глядзіце наш канал. І менавіта гэта дае сілы ды натхнення рухацца далей і не спыняцца. Глядзіце Белсат, і мы працягнем і надалей паказваць вам все, што адбываецца ў Беларусі без цэнзуры.